Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем казаць про падзеі, якія адбываліся з 30 сакавіка по 5 красавіка, и я пропоную 5 наступных падзеяў. 2 красавіка День памяти Якуба Харэвскага. 2 красавіка президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп подписал указ о введении новых мытов. 4 красавіка удар РФ по Кривому Рогу. 31 сакавіка призначение Карніка Караева кіраўніком Гарадзенскай области. И 30 сакавіка юбилей Олеся Марочкина. 2 красавіка День памяти Якуба Харэвскага, легендарного белорусского партизанского атамана, особы абсолютно легендарной, про якую сёння всем белорусам трэба ведаць. Народился он в 1900 годзе. Харэвскі гэта псевдо, бо ён сам з вёскі Хорава, Пружанского района. Пачынаючы з 1920 года ён вёл збройную барацьбу за Беларускую Народную Республику, за беларускія нацыянальныя інтарэсы. Гэтая барацьба мела некалькі этапаў. Пачынаў ён в партизанскіх аддзелах Пружанскай пушчы. Пасля в 1925 годзе ён мусіў перейсці мяжу з Савецкай Беларусію. Там таксама был на нелегальным становішчы. Вымушаны был адтуль уже в 1937 годзе повернуться в межвоенную Польшу, в Заходнюю Беларусь, где выселками его и его коллегаў рыхтавалася паўстанне. Меркавалі взять город Пінск, такие отделы уже были створаны под кіраўніцтвам Якуба Харэвскага, але ж апярэдзіла Чырвоная армія, якая напала на Польшу. И наступный збройный этап серьезной борьбы Якуба Харэвскага — это уже падчас Другой светной войны. Он был в супрацы с украинской повстанской армией Тараса Бульбы. Было поделено Полесье на белорусскую и украинскую частку, як и цяпер. И вот на белорусской частцы дзейнічалі 5000 белорусских партизанов под кіраўніцтвам Якуба Харэвскага. Пасля наступа к советской армии шла збройная барацьба до 1949 года. При гэтым отделы Харэвскага заходили на дастаткова великую территорию. В 1949 годзе ён провел эвакуацию своих бойцов, кто не загинул, и сам опынулся в Бразилии. Смерть его адбылася таксама при трагічных абставінах. Ніхто не ведал, дзе Якуб Харэвскі. Выдавался часопіс Степан Хмарам, які был поплечником Харэвскага, и там было написано, что шкада, что загинул недзе, и неведома як, легендарный белорусский командир. И Якуб Харэвскі не вытрымал, откликнулся листом с Бразилии, что он еще живы. И 2 красавіка 1968 года советские спецслужбы подорвали в Бразилии автомобиль разом с легендарным белорусским атаманом и его адъютантом. Вечная память. Белорусы мусят памятать про своих попередников, якія, не гледзячы на абсолютно безлітасны лёс до Беларуси, змагаліся за Беларусь, за Белорусскую Народную Республику. Свой да свайго па свае. Шановные сябры, кто в Варшаве, запрашаю в нядзелю 13 красавіка на традыцыйную акцию белорусов Варшавы о 14 године. Помнік Коперника. Свой да свайго па свае. 2 красавіка президент Соединенных Штатов подписал указ о введении новых мытов. Гэта абсолютно лёсавызначальная падзея для всего свету. Чым гэта закончыцца, яшчэ ніхто не ведае. Як вы ведаеце, мыты введены
в адносінах да 185 краінаў, з якімі гандлююць ЗША. ЗША з'яўляецца буйнейшым рынкам, яшчэ раз хацеў бы нагадаць. Асаблівасцю яшчэ з'яўляецца тое, што не введзены мыты на тавары з Беларусі і Расіі, ну таксама з Паўночнай Карэі. Гэта тлумачыцца тым, што і так санкцыі дастаткова вялікія наконт гэтых краінаў. Да чаго прывядуць гэтыя дзеянні, зараз ніхто не можа сказаць, таму што мы трапляем в ситуацию, калі ёсць пэўныя верагоднасці. Ну, за першыя 2 дні уже адбыўся абвал фондавых рынкаў, але ж наперадзе яшчэ больш сур'ёзныя падзеі. Тое, што зрабіў Дональд Трамп, ён абяцаў яшчэ падчас перадвыбарчай сваёй кампаніі, нічога нового тут няма, ён абяцаў, што Амерыка будзе зноў вялікая, абяцаў, што вытворчасць в Амерыцы будзе значна павялічана. Хутчэй за ўсё, ніхто не чакаў ад Дональда Трампа, што мыты будуць такія вялікія і супраць всех краінаў. Вось гэтага сапраўды ніхто не чакаў. Ці будзе гэты крок пачаткам вялікай дэпрэсіі і глобальнага крызіса? Тут ёсць розныя думкі. Хутчэй за ўсё, наперадзе сапраўды в эканоміцы вельмі цяжкія падзеі. Асабліва ўразлівай з'яўляецца і в развяз, таму што цяпер вядзецца барацьба за гегемонію. І вось гэтая гандлёвая вайна, якую пачаў Дональд Трамп, яна в першую чаргу ударыць па еўразвязу. Цікавым момантам з'яўляецца, што за еўразвяз вступіўся камуністычны Кітай. Так яны апынуліся в адной лодцы, чаго толькі няма в гэтым свеце. Гэты акт Дональда Трампа паказвае, што ён з'яўляецца такім санітарам глобальнага света. І вось гэты глобальны свет, які ўжо даўно наплеваў на правы народаў і правы асобаў, пасля падпісання гэтага указа ён уже не будзе ранейшым. Але ж баюсь, што весь гэты крызіс, які амаль што непазбежны, ён будзе зноў-такі аплочаны за кошт людзей, якія і так бедныя. Ва всялякім разе это было заўсёды пры ранейшых дэпрэсіях і пры ранейшых крызісах. Ці зможа гэты крок Дональда Трампа паменшыць верагоднасць Трэцяй сусветнай вайны, зараз яшчэ вельмі рана казаць. Магчыма. Але мы памятаем, што напярэдадні Другой сусветнай вайны таксама была вялікая дэпрэсія, і ці сёння абмежуюцца ці асноўныя гульцы в свеце гандлёвымі войнамі і не перайдуць да татальнай Трэцяй сусветнай вайны. Гэта вельмі і вельмі вялікае пытанне. Але дата гэтая 2 красавіка 2025 года, яна абавязкова будзе в гісторыі. І в гісторыі не толькі Злучаных Штатаў Амерыкі. І мы яшчэ не аднойчы будзем вяртацца да гэтага указа прэзідэнта ЗША Дональда Трампа. Трэцяя падзея вельмі трагічная. Это 4 красавіка, калі двойчы быў нанесены удар збройнымі сіламі Расійскай Федэрацыі па гораду Крывому Рогу. Наступства жахлівыя. Ужо ёсць звесткі, што 19 чалавек загінула, з якіх 9 чалавек это дзеці. 75 чалавек пацярпелых. Гэты удар, ён якраз адбываецца в той час, калі все кажуць пра перемір'е, але ж вот гэтая жахлівая расійска-украінская вайна, яна все роўна працягваецца. Весь час гінуць людзі, і не толькі на фронце, але ж і в гарадах, мірных гарадах, мірнае насельніцтва. Это сапраўды вельмі жахліва. Мае спачуванне сем'ям всех загінуўшых і всёй Украіны, якая атакуецца агрэсарам Расійскай Федэрацыі. Цяжкая сітуацыя і на фронтах, бо за сакавік
паменшылась колькасць тэрыторый, якую акупавала Расія в параўнанні з ранейшымі месяцамі. З Киева звесткі даюць, што 130 квадратных кіламетраў было акупавана, з Москвы 190 квадратных кіламетраў было акупавана. Это в разы менш, чым было, напрыклад, в ранейшыя месяцы. Але ж пры гэтым сакавіку Расія адбіла у ЗСУ дастаткова вялікія тэрыторыі в Курскай обласці. Таму, на вялікі жаль, паўзучы гэты наступ Расіі на Украіну працягваецца, і невядома, наколькі ёсць все-таки перспектывы того, што вайна будзе спынена. Вельмі хацелася бы, каб не было ахвяраў, вельмі хацелася, каб была спынена вайна, вельмі хацелася, каб агрэсар Расійская Федэрацыя наогул знік з карты свету. Але мы бачым покуль, што і далей адбываюцца вельмі трагічныя падзеі побач з Беларусю. Чацвёртая падзея адбылася в самом апошні дзень сакавіка, 31 сакавіка, калі былі прызначаны новыя кіраўнікі дыктатарам Лукашэнкам. І Гарадзенскай обласці кіраваць быў пастаўлены карнік Юрій Караев. Все ведаюць, што ён кіраваў крывавым жнівні 2020 года Міністерства внутренних справ. Ёсць уже такі выраз, які, я спадзяюсь, не забыліся беларусы, карнікі Караева. І вось в гэтай лукашэнкаўскай бандзе Юрій Караев, ён адзін з самых галоўных бандытаў, якого абсалютна неабходна прыдаць суду, і які мусіць быць асуджаны за тыя злачынства, якія ён рабіў супраць беларускай нацыі. І ще при призначенні його міністра внутрішніх справ, я його ведаю особисто, як і всіх раніших міністрів внутрішніх справ, аналитики казали, что это первый министр, который особисто сбивал удельников антилукашенковских демонстраций. Ну, я хотел бы нагадать, что банда вельми старая, уже больше 30 годов, як яны усталевали диктатуру. Это все зразумело. Так ось, нават на фоне ранейших міністрів Караев моцно выделялся еще до жнивня 2020 года, а кровавая неделя 9 жнивня 2020 года назавсёды поставила пытанне аб тым, каб і гэты бандыт персонально отказывал перед белорусским народом. На великий жаль, покуль силы тьмы вельмі моцныя. Менавіта таму гэтага карніка, гэтага бандыта ставяць кіраваць Гарадзенскай вобласцю. Адначасна працягваецца в той момент, калі адбываюцца чарговыя перетрахивания в лукашэнкаўскім режиме і бандиты займаюць свае пасады, на дыаспоры адбываюцца таксама дастаткова змрочныя рэчы. На тыдні пайшла інфармацыя СМІ о быццам бы выкрыцці двух журналістак. Гэта Наталья Цулькова и Вольга Семашко. Ну, кейсы обезвых даются в СМИ. Там некоторые помылки есть, потому что, коли казать про 90-е годы, так это уже треба ісці в библиотеки и там спрашивать дадзеныя. Простей, як наша Нива, выдернуть некоторые факты и паспрабаваць их поширить по часе. Але ж я хотела подкрэсліць тое, что многие нюансы, яны з'яўляюцца нейкімі сюрреалістычнымі для меня особисто, я думаю, для всех. Я не разумею, яким чынам в Чехии агенту ГРУ могут сказать: калі ласка, покиньте на працягу 30 суток нашу территорию. Теперь оказывается, что агентурная деятельность, яна что не подпадает под криминальную отказанность. Сапраўды нейкая дикая рэч. Таксама вельмі цяжка все-таки спрымаць, это уже про Вольгу Семашку, что люди, якія прапрацавалі практично все свое жыццё на лукашэнкаўскай диктатуры,
прапагандістамі, яны робяць нейкую кар'еру на дыяспары, і пасля мы здзіўляемся, чаму атрымліваецца так, што беларускія нацыянальныя інтарэсы яны амаль што адсутнічаюць пры дзейнасці беларускай дыяспары. Нічога дзіўнага тут няма. Чаму гэтыя факты дадзеныя прэсай, я до конца не разумею. Магчыма, гэта звязана са справай Анжэлікі Мельнікавай, магчыма, наўпрост, а магчыма, што это нейкая дымавая завеса, каб па справе Анжэлікі Мельнікавай далей ішло тое, што мы бачым. Бо уже колькі часу прайшло, але ж мы так і не пачулі нейкай версіі ад тых структураў, которые абавязаны былі гэта зрабіць. Я кажу уже пра гэтых новых апазіцыянераў, дзе Анжэліка Мельнікава зрабіла вельмі паспяховую кар'еру. І ў них был шанец. Яны праводзілі там свой коордынационный совет, які я і раней лічыў нікому не патрэбным, і цяпер лічу. Але ж стварылі яны камісію, як это прынята было заўсёды ў бюракратаў па гэтай справе. А засяродзіліся на тым, што па вялікаму рахунку ніяк не можа ваходзіць кампетэнцыю гэтага органа. А больш, я думаю, звязана з тым, што хочацца мець нейкае сталае фінансаванне і вельмі сур'ёзнае. Таму былі паднятыя две тэмы. Гэта палітвязняў. Наогул это вялікая абраза, таму што тое, што робіцца на дыяспаре давно, гэта паказвае, што насамрэч да беларускіх палітвязняў амаль што нікому няма ніякай справы. І сведчаннем гэтага дакументы, які прыняў яшчэ замежны сойм Руха Салідарнасці разам в ліпені 2023 года, якія нікому не патрэбны, бо праз новую апозіцыю ідзе заніжэнне в разы колькасці палітвязняў, і такія тэрарыстычныя структуры, як КГБ і Губазік, да сённяшняга часу вызначаюцца як праваахоўчыя органы. Таму нічога дзіўнага няма і в дзеяннях и Координационного совета, и всех іншых структур, которые тут наклепали, и которые цалкам залежаць ад тых донараў, дзеля якіх гэта было зроблена. Во всякім разе, гэта зроблена было не для Беларусі, як не для Беларусі дзейнічалі вось гэтыя журналісткі, якіх выкрылі в якасці ці супрацоўнікаў, ці людзей, павязаных з супрацоўнікамі спецслужбаў России и Лукашенко. Абсолютно ничего дивного нема, потому что хотел бы нагадать, что на заклик Полины Шаренды-Панасюк, которая вышла с турмы, которая закликала сексотов покаяться, никто не откликнулся. А акрамя сексотов и шашмат, и офицеров розных спецслужбаў, як лукашэнкаўскіх, які дастаткова таксама шмат, так і расійскіх. І гэта адкрытыя ворагі беларускага народа, таму што Беларусі ўлада належыць бандзе. Якраз спецслужбы – это ёсць тыя механізмы, которые забяспечваюць вот гэтай бандитской уладзе Лукашэнкі уладу. На вялікі жаль, гэтай трагедіі уже больш 30 гадоў. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вялікая просьба падтрымаць YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Калі ласка, пашырайце інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Калі ласка, рабіце каментары, будьце актыўнымі. І калі ёсць магчымасць, дапамажыце фінансава. Гэта можна зрабіць па першаму каментару пад гэтым відео. Давайте будзем разам, давайте разам рабіць гэты канал. Свой да свайго па свае. Ну і пятая падзея, яна абсалютна людская, радасная, бо 30 сакавіка 85 гадоў юбілей Алексею Марачкіну, выбітнейшаму прадстаўніку беларускай інтэлігенцыі, великому мастаку, паэту Алесю Мары, чалавеку легендарнаму для беларускага адраджэння, які вельмі шмат што зрабіў. Гэта мастак
творы якого будуць глядзець яшчэ тыя пакаленні беларусаў, якія не нарадзіліся. Я вельмі ўдзячны лёсу, што асабіста добра ведаю Алексея Антоновича, і больш таго, я яму асабіста абавязаны, бо так атрымалася, калі быў чарнобыльскі шлях 96-го года, карнікі напалі калі на калону, то Алексей Марочкин нёс икону, образ Чернобыльской Божьей Маті, и удар милицейского кийка прошелся литерально в миллиметрах каля вока. Его могли наогул там покалечить. Вы ведаете, что шмат людей чамусьці кажут про некую законность при беззаконном Лукашенке. Тому Алексею Антоновичу пораили, он звернулся в прокуратуру. Натурально это никаких наступствов не имело, а лишь в певной ступени, может быть, уратовало меня. Бо по моей криминальной справе меня никому не показывали. И вот как раз Алексей Антонович побачил меня, как меня волокли по будинку прокуратуры Центрального района города Минска, одразу поведомил всем, и так все доведались, где находится Вячеслав Сившик в далеким уже 96-м году, и магчыма, что это меня уратовало. Але вельмі великие заслуги перед белорусским народом у Алексея Марочкина. Это сапраўды будитель, это сапраўды выбітнейшы представник белорусской культуры. Великая постать, да и сам ён вельмі добра выглядае, нават свае гады. Его заўсёды можна заўважыць. Вельмі хацелася пажадаць, маючы магчымасць, ему новых твораў, новых карцінаў, натхнення і працягваць тую працу, тую беларускую працу, якую вядзе мастак Алексей Марочкин. Сапраўды мастакі Беларусі, яны больше мастакі. Я не ведаю ніводнага еўрапейскага народа, дзе такі ўнёсак в культуру зрабілі мастакі, як в Беларусі. І адзін з першых, натуральна, Алексей Марочкин. Таму беларусы, радуемся, што ёсць светлыя даты, радуемся, што ёсць светлыя людзі, радуемся, што ёсць беларусы. 100 лет, Алексей Антонович, жадаю вам всего самого-самого лепшего, и нехай спраўдзяцца ваши мары. Вельмі хотел бы, каб мары Алеся Мары спраўдзіліся. Гэта было бы справедліва. Шановные сябры, будзьма разом в наш час. Як бы цяжка сёння не было, памятаем, что жила, жыве и будзе жыць Беларусь. Жыве Беларусь!